Гісторія сучасного білоруського буквара розпочинається у 19 столітті. Фактично, у старожитні періоди наші предки на диво не мали підручників білоруської мови. Фактично, навчання відбувалося по підручниках церковнославянської, у некій ступені латинської мови, а своя родна мова використалася як гутарковая розмовна, лічилося фактично, що кожен її і так ведає, і хіба при її допомозі можна вивчити класичні мови християнського світу, наприклад. Тим не менш, 19 століття дало шмат нового матеріалу. Білорусь у складі Російської імперії поступово відмовлялася від старожитної спадщини, від підручників церковнославянської мови. Апошнє таке видання побачило світ на нашій землі тільки недзе у 1806 році, і на тим видання фактично церковнославянських підручників перепинилося. Тое ж можна сказати і про підручники латинської мови. По традиції їх некі часи ще видавали у Вільні, а так само особливо активно у Полоцьку, у Полоцькій академії. Але і від їх випуску, недзе вже у 10-х годах 19-го століття, білоруські видавці відмовилися. Відмовилися найперш на користь живих мов. При гэтым беларускай мове на гэты перыяд асаблівага даверу, так бы мовіць, не аказвалася, і навучанне адбывалася найчасцей альбо на мовах высокаадукаванай Еўропы. У Расійскай імперіі такімі лічыліся французская, нямецкая найперш, і падручнікі гэтых моў у Беларусі, што цікава, даволі масава выпускаліся ў першай палове 19-го стагоддзя, але асабліва папулярнымі сталі падручнікі польскай мовы. На диво, наибольшая вот такая полонизация белорусской адукации и белорусской культуры отбылась не у часы ранейшей Речи Посполитой, ти Великого Князства Литовского, а именно у Российской империи. У период осветництва, у период конца 18-го и первой трети, ти половы первой 19-го стагодзе у Беларуси побачили свет нават не десятки, а сотни польскомовных подручников. Гэтага и близко николи раней не было. Во всех школах польская мова доминовала. І тільки недзе з 20-х гадоў 19-го стагоддзя у дапамогу, так бы мовіць, ці ў якасці канкурэнта польскай мове пачалі з'яўляцца падручнікі рускай, ці, як тады казалі, расійскай мовы. Вельмі цікавай з'явай для нас з'яўляюцца падручнікі ці буквары двумоўныя. Напрыклад, польска-расійскія, як яны называліся, ці расійска-польскія буквары. Незвычайная абсалютна з'ява, якая характарызавала якраз вось гэты характар прамежкавы ў нейкім сэнсе паміж Расіяй і Польшчаю, новадалучаных да імперыі беларускіх земляў. Больш таго, і беларускую мову нярэдка называлі мовай руска-польскай, што, напрыклад, мне атрымалася знайсці адзін з першых беларускамоўных падручнікаў, які так наўпрост і называўся. Падручнік для моладзі ці для дзяцей, якія жадаюць вучыцца на руска-польскай мове. Причем не на русской и польской, а на русско-польской. То есть мова одна, але некая змешанная. И коли книгу эту открываешь, яна абсолютно беларускамоўная, написанная по-беларуску. Гэта книга захавалася у рукописи и, верагодна, не была опубликована. Рукопись заховывается у адзіным экземпляры за мяжою, ён недоступны у Беларуси. Тым не менш, для вывучэння ён оказался нам доступны. Хутчэй за ўсё, ён быў створаны у 20-х, можа быць, у пачатку 30-х гадоў 19-го стагоддзя. Што вельмі незвычайна, фактычна першым выданнем на сучаснай беларускай мове з'яўляецца таксама падручнік для пачатковага навучання. Ён быў апублікаваны ў сярэдзіне 30-х гадоў 19-го стагоддзя. 1835 год – гэта перыяд, калі пабачыў свет фактычна першы наш буквар. Гэта кніга называлася «Хрысціянскай навукаю», не буквар, а навука хрысціянская менавіта, якраз для беларусаў, якія працуюць, як было напісана, ці карыстаюцца руска-польскай моваю. Зноў жа, кніга цалкам беларускамоўная. Надрукаваная яна была ў Вільні, лацінскім, праўда, шрыфтам, але па-беларуску. У далейшым трэба прызнаць, што, відаць, гэта кніга не мела вельмі шырокага пашырэння, бо навучанне па-беларуску не было дзе ажыццяўляць. Афіцыйныя школы працавалі альбо на польскай мове, альбо на рускай, і вось гэты падручнік ён мог хіба для хатняга навучання ў сельскіх нейкіх школах выкарыстоўвацца.
таким самавукам мог выкарыстоўвацца. І як мяркуюць даследчыкі, хутчэй за ўсё для колішняга уніяцкага духавенства ён прызначаўся, а таксама для іншых праваслаўных католікаў, хто мог з гэтай кнігаю працаваць. У далейшым з'яўляліся іншыя падручнікі. Што цікава, яны мелі найчасцей нелегальны характар, бо нават назва Беларусь у пэўныя перыяды заставалася па-за цэнзураю, нельга было ёй карыстацца, як лічыцца, ці не рэкамендавана было яе ўжываць. Напрыклад, у 1861 годзе пабачыў свет адзін з першых беларускіх лемантароў, як ён тады называўся, элементаж, падручнік ці буквар для пачатковага навучання. Ён выйшаў з памылковымі ці адмыслова падманлівымі выходнымі звесткамі, як нелегальнае выданне. На ім напісана, што ён апублікаваны ў Варшаве. Але, хутчэй за ўсё, гэта неправда. Верагодна, яго надрукавалі ў Вільні, проста каб, так бы мовіць, схаваць ад шырокай публікі гэту кнігу. Кніга вельмі рэдкая сёння, літаральна некалькі адзінак у свеце захавалася, і тым не менш гэта вытокі нашай беларускай асветы. Што таксама незвычайна, у гэты ж перыяд на землях Беларусі вельмі актыўна пачынаюць выдавацца буквары для навучання на іншых мовах. Я ўжо казаў пра рускую мову, пра нямецкую, пра французскую, але, напрыклад, першыя буквары на ідышы і на іўрыце пабачылі свет на нашай зямлі. На ідышы фактычна ў 19 стагоддзі ў Беларусі была вельмі развітая сетка школ, і з гэтага часу пачынаюць з'яўляцца падручнікі як для габрэйскіх дзетак, якія вучыліся рускай мове, але праз ідыш яны ішлі да рускай мовы. Гэтак, трошкі ўжо пазней, з канца 19 стагоддзя, непасрэдна для навучання ідышу пачалі выпускаць падручнікі. Першыя з іх пабачылі свет у Гродні і ў Вільні. Вельмі незвычайная і яркая гісторыя. Татары, якія карысталіся беларускай мовай у сваіх школках, тым не менш падручнікаў не выдавалі. Ёсць толькі асобныя рукапісныя тэксты, якія сведчаць пра іх выкарыстанне ў навучальных патрэбах для навучання чытання і пісьму ў тым ліку. Вось гэта стракатая, пярэстая ўся сістэма міжнацыянальных, міжканфесійных стасункаў, яна вельмі актыўна вылілася ў беларускіх букварах і стала прычынаю сапраўднага выбуху, які адбыўся ў беларускай букварыстыцы ў пачатку 20-го стагоддзя. Мы ведаем, што ў выніку актывізацыі грамадскага жыцця ў 1905 годзе ў Беларусі пачалося кнігавыданне. Было дазволена нарэшце цэнзураю выпускаць беларускія кнігі. Пры гэтым школа беларуская засталася па-за законам. Да канца існавання Расійскай імперыі ні адной афіцыйнай школы Расійская імперія не дазволіла стварыць з навучаннем па-беларуску. Таму падручнікі выпускаць пачалі, а беларускія школы засталіся пад забаронаю. І, напрыклад, Якуб Колас ці Цётка, якія былі аўтарамі і першых падручнікаў, яны выдавалі гэтыя кнігі для навучання ў беларускіх школах, але школ не было. Яны стваралі нелегальныя школы, за што ўрэшце трапілі ў турму, як той же Якуб Колас, і быў следчы працэс з Цёткаю і многімі іншымі беларускімі асветнікамі. Але выбух адбыўся. Беларуская кніга пачала выдавацца. У Пецярбургу ў 1906 годзе выйшаў першы легальны беларускі буквар. Ён называўся «Беларускі лемантар». Менавіта гэтае найменне было найбольш пашыраным у Беларусі, і лемантарамі называліся на той час амаль усе беларускія падручнікі для пачатковага навучання. Слова «буквар» нашымі продкамі ўжывалася толькі для царкоўнаславянскай мовы, не для беларускіх падручнікаў, прынамсі да 1930-х гадоў. У далейшым буквары пачалі выпускацца і для іншых народнасцей таксама. Напрыклад, у 1907 годзе выйшаў так званы «русінскі лемантар» для паляшукоў, надрукаваны на паляшукскай гаворцы. Вельмі незвычайнае выданне, вельмі рэдкае сёння, але зноў жа яно паказвае, наколькі багатая культурная прастора ў Беларусі. Выпускаліся буквары для католікаў. Ужо ў пачатку 20-го стагоддзя выйшлі першыя элементары ці лемантары для католікоў Беларусі. Пабачылі свет кнігі для чытання. Вось тыя ж чытанкі Коласа і Цёткі, яны прызначаліся для дапамогі ў выкарыстанні лемантара. Незвычайна, што да стварэння першых буквароў маюць дачыненне фактычна ўсе культурныя дзеячы гэтага часу. Напрыклад, Максім Багдановіч быў сярод іншага адным з аўтараў і стваральнікаў першага таксама беларускага лемантара. Яшчэ жывучы ў Яраслаўлі, ён працаваў над стварэннем каляровага буквара для дзетак беларусаў.
А ў апошнія дні свайго жыцця, ўжо фактычна паміраючы ў Ялце, ён складаў беларускі лімантар. І аркушы беларускага лімантара, створанага Максімам Багдановічам, ляжалі каля яго цела, калі Максіма Багдановіча не стала. Фактычна, гэтым ён жыў у апошнія хвіліны свайго жыцця. Беларускі буквар стаў у далейшым феноменам, з'яваю, з каторай мы сёння жывем. У Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспубліцы стварыліся цудоўныя ўмовы для пашырэння беларускай адукацыі. Беларускіх школ было заснавана фактычна тысячы, і буквары выдаваліся кожны год дзясяткамі. Просто дзясяткамі кожны год. Гэта былі буквары розных методык, буквары розных аўтараў, вядомых і малавядомых. Кіраўнікі акадэміі навук Імбелкульта стваралі буквары. Кіраўнікі акадэмічных інстытутаў, кіраўнікі многіх арганізацый стваралі беларускія буквары. Іх друкавалі ў розных гарадах. Іх ілюстравалі найлепшыя мастакі графікі. Буквары выдаваліся не толькі для дзетак, але і для дарослых, бо існавала практыка, так бы мовіць, змаганні з непісьменнасцю сярод дарослых. Буквары выдаваліся для чырвонаармейцаў, буквары выдаваліся для калгаснікаў, сельгаслесвы, рабочых, як казалі. Буквары выдаваліся для самых розных аўдыторый, для рабочых заводаў і фабрык, для жанчын. Буквары выдаваліся для тых беларусаў, што жывуць, напрыклад, у РСФСР, менавіта там асобныя, іншыя, адрозныя ад беларускіх падручнікаў, там пабачылі свет. Буквары выдаваліся і ў складаныя перыяды нашай гісторыі, як, напрыклад, перыяд Вялікай Айчыннай вайны. Вельмі трагічны, вельмі няпросты, безумоўна, калі, здавалася б, пра навучанне можна было б забыць на нейкі час, але ж не. І ў тылах, і ў партызанскіх зонах працягвалася навучанне, і дзеці патрабавалі асветы, і беларускія буквары працягвалі выдавацца, і існавалі ў партызанскіх зонах рукапісныя буквары, створаныя на тых матэрыялах, которые былі даступныя настаўнікам-самавукам альбо тым, хто вырашыў дапамагчы дзеткам у партызанскіх зонах. Сёння мы маем сапраўдны беларускі буквар, которым мы можам ганарыцца. Беларускія буквары, як, напрыклад, буквар Анатоля Клышкі, які выдаваўся больш 50 гадоў у Беларусі, быў прызнаны лепшым букваром свету, лепшым падручнікам свету на выставе ў Лейпцыгу ў 1977 годзе і ў іншых выставачных праектах. Сучасны беларускі буквар – гэта сапраўдны гонар нашай культуры, і мы павінны ведаць гэту культуру. Мы павінны ведаць гэта сведчанне нашай асветніцкай традыцыі. Гэта сапраўдны феномен нашай беларускай гісторыі, які стварае гонар для беларускага народа. Некалі нашы продкі вынайшлі гэта слова і гэту з'яву буквар, зрабілі яго сусветна маштабным праектам, і сёння мы маем беларускі буквар, мы можам ім ганарыцца.